8 траўня побач з гомельскім мікрараёнам Шведская горка на 11гадовую Ліду напалі 2 бадзяжныя сабакі. І толькі днямі дзяўчынку выпісалі з лякарні. Ейная маці показала медыям фота. Сляды укусаў на спіне, нагах і патыліцы. Шнараў няма хіба толькі на твары дзяўчынкі. Дзіця цяпер саромеецца носить летнюю вопратку. Вот такие здоровые собаки. Это страшно, это очень страшно. Я даже не могу представить, что чувствовала моя дочь. У 2024 годзе ў Гомлі былі 154 выпадкі укусаў бездаглядных сабакаў, паводле мясцовага цэнтру гігіены. Але менавіта на гісторыю Ліды улады і дзяржаўныя медыа адрэагавалі асабліва жорстка. Хутка з'явіліся навіны пра яшчэ 2 напады сабакаў у тым жа мікрараёне, што, праўда, без дэталяў. Публічна агучваюць толькі адну з прычынаў з'яўлення зграяў бадзяжных сабакаў. Іх выкідаюць на вуліцу людзі, а ў якасці развязання праблемы жорсткія захады для адлову бадзяжных жывёлінаў будуць прынятыя ў сувязі з сітуацыяй, што склалася ў горадзе. Бяспека і камфорт у горадзе залежаць не толькі ад працы камунальных службаў, але і ад свядомасці гараджанаў. За адлоў і ўтрыманне вулічных жывёлінаў у Гомлі адказвае прадпрыемства «Спецкамунтранс». З кантэнту дзяржаўных СМІ можна было б зрабіць выснову, што гэта паўнавартасны прытулак. Аўтары аднаго сюжэту нават згадваюць, што летась прынялі закон аб адказным абыходжанні жывёлаю. Паводле нормы за гібель жывёліны праз жорсткае абыходжанне прапісаная адказнасць ажно да арышту. Эвтаназия сейчас не производится, производится только в исключительных случаях. Для этого нужно, чтобы была соответствующая справка ветеринарного врача о том, чтобы прекратить страдания животного. В остальных случаях эвтаназия не применяется. Животное содержится на участке до появления нового владельца. Служба адмаўляе факт усыплення сабакаў, але названыя функцыянерамі лічбы проста не супадаюць. Паводле сюжэту ОНТ толькі ў Гомлі штогод адлоўліваюць да 1000 сабакаў. А газета «Гомельскія ведомасці» расказвае, што «Спецкамунтранс» мае 46 вальераў, дзе ў сярэдзіне траўня быў 71 сабака. Пры гэтым за год удалося знайсці гаспадароў 124 жывёлінам. Куды дзеліся астатнія, ніхто не агучвае і не запытвае. Апроч зооактывістаў. Наша акция «Руслан Викторович» направлена на спасение животных города Гомеля и Гомельской области, которые сейчас жестоко убиваются. Причем убиваются страшным ядом дитилин, который наносит им неимоверные страдания и мучения. Долгие животное умирает на протяжении 15, 20, 30, 40 минут, пока действует этот яд. Актывісты паведамляюць пра перапоўнены пункт утрымання, масавы адлоў і знішчэнне здаровых сабакаў, у тым ліку хатніх. Публікуюць відэадоказы, ідуць да чыноўнікаў. Актыўнасць, якую газета «Гомельская праўда» абазвала экстрэмісцкімі песнямі дзеля расхіствання сітуацыі, чым абурыла сотні беларусаў у соцсетках. Экс-старшыня партыі «Зялёная» Зміцер Кучук думае, што сітуацыя з бяздомнымі сабакамі пагаршаецца. Праз тое, што пасля 2020-го ёю збольшага займаюцца толькі ўлады. Были службы ЖКХ, это государственные службы, которые занимались как раз-таки бездомными животными. И были гражданские активисты, волонтеры, такие активные люди, которые создавали центры для бездомных животных, ухаживали за ними. Ну и после 2020 года, после этих событий, вот этот сегмент как раз-таки, на мой взгляд, просел, либо вообще уничтожен. І сапраўды, рэжым татальна зачышчае трэці сектар з 2021 года. Ужо мінус 2033 некамерцыйныя арганізацыі. Іх зліквідавалі ці схілілі да самаліквідацыі. Сярод іх, прынамсі, 16 аб'яднанняў для абароны жывёлы. Ввели налог на животных. И этот налог должен целенаправленно использоваться для поддержки животных, для их отлова, для создания центров, для кормления этих животных, для стерилизации. Но я думаю, что ЖКХ этим злоупотребляет, этим фондом на местном уровне. И, соответственно, деньги тратятся, может быть, не целенаправленно на эту проблему. Они как раз-таки занимаются усыплением, для того, чтобы снять проблему. Магчыма, такія захады знізяць колькасць нападаў беспрытульных сабакаў, але якім коштам? Мозырский райисполком отправил отлов убить животное, которое мы, волонтеры, собирали деньги.
Тым часам у суседняй Польшчы папуляцыю кантралююць не праз знішчэнне жывёлаў, а дзякуючы сістэме адлову, утрымання ў прытулках, стэрылізацыі і пошуку новых гаспадароў. У 2024 годзе у 230 польскіх прытулках было каля 75 тысячаў сабакаў. Пры гэтым недзяржаўныя арганізацыі кантралююць сітуацыю і ўплываюць на яе. Ну а беларусам улады раяць хіба што не падкормліваць дваравых сабакаў, ды навучыцца бяспечным паводзінам, калі раптам сустрэнуць зграю.